Чырвоны касцёл заўсёды прыцягвае да сябе вялікую колькасць турыстаў. Я хаджу сюды кожны тыдзень у нядзелю. Але сёння я разам з вамі далучуся да гэтага натоўпу турыстаў, каб даведацца больш аб касцёле святых Сімона і Алены, а галоўнае, каб даведацца больш аб яго заснавальніку. Уважаемые туристы, мы с вами находимся возле одного из самых интересных зданий города Минска, возле костела святых Симеона и Елены. Среди местных жителей он также ласково называется Красный костел. На самом деле храм представляет собой трехбашенную базилику, построенную из красного кирпича в начале 1906 года. Если мы говорим об история здания связана с одной трагической историей. В начале 20 века один из местных землевладельцев, известный белорусский помещик, депутат Первой Государственной Думы, Эдвард Войнилович столкнулся с семейной трагедией. В начале 20 века, за несколько лет, у него скончались по трагическим обстоятельствам двое детей. Сначала его сын Симеон и впоследствии его 19-летняя дочь Елена. В честь своих детей он решил построить этот храм. Дабы увековечить память своих детей, он договорился с городским муниципалитетом, что за свои деньги на этой земле он построит храм. В 1906 году архитектор Поздерский при поддержке двух других архитекторов Гая и Маркони заложили основание храма святых Симеона и Елены. Архитектурный стиль, который был выбран ими, не характерен для города Минска и для Центральной Беларуси в это время. С одной стороны, романская уравновешенность, толстые массивные стены, серьезный архитектурный контрафорс. С другой стороны, готическое стремление к Богу, возвышенность. Само здание разбито двумя рядами колонн на три нефа. Неф в переводе с греческого означает корабль, тот самый корабль, который был призван спасти людей во время второго пришествия Господа на землю. Соответственно, эта трехнефная базилика, в которой мы с вами сейчас находимся, обладает глубоким символизмом и наполнена различными интересными для нас деталями. Экскурсія працягваецца, а мы ідзем далей, або калі хочаце, глыбей. Справа ў тым, што зараз мы знаходзімся ў дольным касцёле. Аб гэтым месцы мала хто ведае. Тут ёсць адразу некалькі залаў, малітоўных памяшканняў, навучальных аўдыторый. Тут ёсць бібліятэка імя Адама Міцкевіча. Дзень добры. Дайце мне, калі ласка, усе кнігі, што ў вас ёсць пра Войниловича. Яго жыццё было прыкладам для ўсіх і яго сучаснікаў, і яго паслядоўнікаў, і для нас сёння прыклад. Найперш, добрага гаспадарня. Той дрэнны чалавек, які дрэнна гаспадарыць, дрэнна адносіцца да сваіх супрацоўнікаў. Ён жа клапаціўся пра сваіх сялян у адрозненне ад іншых мясцовых памешчыкаў. Некаторыя з буйных землеўласнікаў тут на тэрыторыі Мішчыны, яны не ўмелі добра гаспадарыць. Яны прывыклі, прызвычаіліся, што сяляне, прыгонныя сяляне за іх працуюць, а яны, так сказаць, пажынаюць плады іх працы. Мы страшэнна адсталі тут. Трэба было тэрмінова гэтыя рэформы, якія якраз Войнилович і праводзіў. Ён рабіў новую эпоху, новую рэформу. Не здарма ж ён быў такі папулярны тут. І калі Сталыпін, вот ужо пасля рэвалюцыі 1905 года, калі Дума пачала працаваць, прапанаваў Войниловичу пайсці, па-мойму, намеснікам тагачаснага міністра сельскай гаспадаркі, Войнилович адмовіўся. Здавалася, это вельмі прэстыжна было б. Ён не хацеў здрадзіць сваёй Міншчыне, Мінскай тагачаснай губерні, і хацеў да канца свайго жыцця быць верны Міншчыне. А ён жа быў з польскага дваранства паходзіў, з польскай шляхты паходзіў. Ну і быў католікам да таго ж, не праваслаўным, а католікам. Хаця ён да ўсіх канфесій ставіўся аднолькава. Найперш ён быў хрысціянінам, вот. Ну а потым дбаў і пра мусульман, і пра габрэяў, і гэтак далей, гэтак далей. На жаль, радавы маёнтак Войниловичаў у вёскі Савіча Мінскай вобласці не захаваўся. Але затое тут, у Менску, застаўся дом,
у якім Эдвард Ваніловіч нарадзіўся у 1847 годзе. У гэтага дома вельмі цікавая гісторыя сама па сябе. Зараз гэта фэшанэбельны рэстаран. А першапачаткова гэтая сядзіба належала да сям'і Ваньковічаў, з роду якіх паходзіць маці Эдварда, Ганна. Пазірую на фотакарце разам з маленькім Эдвардам. А вось ён уже студэнт Петербургскага тэхналагічнага інстытута. Полацкую гімназію юнак скончыў срэбраным медалём, а вось уже інстытут залатым. Пасля навучання праходзіў практыку па ўсей Еўропе. Расія, Германія, Бельгія. Слухаў лекцыі ў Сарбоне. Зразумела, такога адукаванага юнака чакала бліскучая будучыня. On był takim człowiekiem politycznym z krwi i kości. On żył polityką. To wynika z jego wspomnień. W tych wspomnieniach nie ma w zasadzie życia prywatnego, tylko jest polityka, sprawy gospodarcze, polityka. Kiedy działał w Mińsku, to on był prezesem Koła Polskiego rosyjskiej Dumy. Było takie czasopismo Kraj, także relacje z posiedzeń Dumy, w relacjach z posiedzeń Dumy to jego nazwisko było bardzo często wymieniane. On naprawdę dużo zrobił i trzeba się tylko dziwić, że potem popadł w takie zapomnienie. Ale ja tutaj mam na myśli lata po 1945 roku, bo wcześniej ta pamięć o nim żyła, tym bardziej, że żyło mnóstwo jego znajomych, przyjaciół jeszcze. Byłam zdumiona w Nieświeżu, kiedy w Farze zobaczyłam tablicę jemu poświęconą, którą mu ufundowali Radziwiłłowie. Ta tablica co prawda nie wisi tak jak kiedyś na filarze, bo podobno ściany są za słabe, ale jest, zachowała się. No przecież to podobny cud jak cud z Kościołem, prawda? Że przez tyle lat przetrwał. Ja widziałam zdjęcia Mińska, te od razu powojenne. Mińsk przecież to były zgliszcza, że on się zachował w takim morzu ruin. Вось так калісьці выглядала гэтая вуліца. А на месцы кінатэатра «Цэнтральны» стаяў будынак Мінскага таварыства сельскай гаспадаркі, на чале якога стаяў сам Ваніловіч. Але час не пашкадаваў нічога. Ні будынкаў, ні людзей, не ўспамінуў пра іх. Мабыць, так працуе гэты свет. Хтосьці будуе, а хтосьці разбурае. Гэта сапраўды чалавек, практык, чалавек вучоны, чалавек культуры. І ўсё гэта аб'ядноўвае вера. Бо дзякуючы веры ён не пахіснуўся. Нават у сваім асабістым сямейным жыцці, калі хаваў сваіх дзяцей, ён не прасіў кагосьці з людзей: выкапайце магілачку для дзіцяці. Сам бярэ лапату і капае на могілках магілачку для Алены. Колькі як яго лёсы не скручвалі, ён не згубіў веру, не згубіў чалавечнасць, бо з 20-го году па 28 да апошніх дзён свайго жыцця ён у Быдгашчы, бо вымушаны быў уцякаць з-пад нажа рэвалюцыі, і там ён выкупляе агромны гмах, дабудоўвае, разбудоўвае і прымае штогод 250 беспрызорных дзяцей. Святыня столькі перажыла такія этапы. 100 год, цяпер 115 гадоў ад дня пабудовы пасвячэння. На працягу 100 год святыня была 67 гадоў закрыта. І пэўна, выкарыстоўвалі гэтыя ўсе гады да вайны. Хто што ў ім хацелі, то выкарыстоўвалі. Менавіта ў гэтым доме Эдвард Ваніловіч і жыў разам з сваёй жонкай Алімпіяй.
пісаў лісты, успаміны. Яго запрашалі балтавацца ў сейм, але ён адмовіўся. На астатнія сродкі ён атрымліваў тут у Быгдашчу дзіцячы дом. А ў 28 годзе Эдвард Адам Ваніловіч памёр. Ведаеце, калі б ён зламаўся, гэта па-чалавечы было б зразумела. Пасля смерці яго дзяцей, яго род абарваўся на ім. Ён згубіў амаль усю маёмасць, а самую галоўную землю, якой была аддана столькі сіл. Але ён не зламаўся. Мабыць, не ўсё трэба мерыць чалавечымі меркамі. У 2006 годзе жаданне Эдварда Ваніловіча ўсё ж такі збылося. Ён вярнуўся на радзіму. Ягоныя астанкі перапахавалі тут, каля касцёла святых Сімона і Алены, які ён калісьці заснаваў. А ў 2010 годзе пачаўся працэс паводле прызнання Эдварда Адама Ваніловіча як благаславлёнага.